Пасада дзяржаўнай спецыяліст па ахове працы будзе ўведзена ў раённыя і сельскія вытворчыя арганізацыі. Такія службовыя асобы будуць адказваць за арганізацыю аховы працы і кантроль выканання адпаведных правілаў. У першую чаргу новыя пасады ўвядуць на прадпрыемствах Грозінскага, Ваўкавыскага, Лідскага і Слонімскага раёнаў, тых, дзе склалася найбольш неспрыяльная сітуацыя па вытворчым траўматызме. Мінулы год у Прынёмані адзначыўся ростам вытворчага траўматызму. 20 чалавек загінула, яшчэ 88 атрымалі цяжкія траўмы. АПК і будаўніцтва застаюцца тымі сферамі, дзе няшчасныя выпадкі здараюцца найчасцей. Сярод асноўных прычын – парушэнне працоўнай і вытворчай дысцыпліны, невыкананне інструкцыі па ахове працы. Таму ў цэнтры ўвагі інспектараў застаюцца пытанні кантролю і прафілактыкі. Перш за ўсё гэта ўзмацненне патрабаванняў да выканання заканадаўства аб ахове працы и принятие додатковых мер у дочинении среднего звена. Мы вынуждены были привлечь к административной ответственности везде штрафа 503 человека. По нашему требованию привлечено к административной ответственности, дисциплинарной ответственности 590 человек. Значит, более 1000 было отстранено от работы. Это люди, которые были необеспеченными средствами индивидуальной защиты или находились на рабочих местах в нетрезвом состоянии. Сельское хозяйство в прошлом году дало почти половину. 9 человек погибло в сельском хозяйстве. И опять же подчеркиваю, только в 3 случаях, где установлена вина, значит, нанимателя. Акрамя таго, на Грозіншчыне значны рост няшчасных выпадкаў у працоўны час за ДТЗ. За апошні год у такіх здарэннях загінула 7 чалавек, 16 траўміраваны. Найчасцей гэта наезды транспарту на тэрыторыі арганізацыі і аварыі на трасах. Таму адна з маштабных задач ведамства на гэты год – прыняцце мер па павышэнні транспартнай дысцыпліны. Последнія 2 года очень высокі удзельны вес погибших в дорожно-транспортных происшествиях. Я уже говорил, 5 было в 2018 году из 13, и 7 человек, значит, в 2019 году. Мы готовили письмо в райисполкомы о повышении, значит, транспортной дисциплины. 3 погибло, значит, на дорогах, так сказать, республиканских. Вот. И 4 совершено наезда на территориях животноводческих комплексов при рассмотрении директивы номер 1 заседания областного исполнительного комитета было принято решение укомплектовать райсельхозпроды специалистами по охране труда. Охрана труда – это очень широкое понятие. Я же говорил, дорожная безопасность, пожарная безопасность, гигиена труда, техника безопасности –